Христос нарадзіўся. Тэхнічная адна аб'ява. Просьба да бацькоў нашых міністрантаў. Калі ласка, станьце на ўваходзе тут каля дзвярэй, бо ў працэсе будуць уваходзіць у касцёл, яны будуць апранутыя курткі, каб вы забралі курткі і потым яны маглі ісці. Бацькі міністрантаў, падыдзіце, калі ласка, да дзвярэй да ўвахода. Прыміце адзенне ад дзяцей. Дзякуй.
Чий звон уночі, Ён каже всім справи адки, Спасся Христос, радость принес, малым, старым, смелым, слабым. Дин-дон, спяває звон, разом із їм спяваємо ми. А кожний чув радостный гук, что по кресе наполнил свет. Пусть отремтит, так звон звенит, хоры далы, полны хвалы. Звон прозвенит, песня звучит, спяває люд, отбывся суд. Народився сьогодні, свет озвався, народився сьогодні, свет озвався. Дух сюда лей, вестку несет, у кожний дом радости звон. Звон звенить, песня звучить, спяває люд, отбывся суд. Спасся Христос, радость принес, малым, старым, смелым, слабым. Дин-дон, спяває звон, разом із ним спяваємо ми. Как кожний чув радостный гук, что по кресе наполнил свет. Пусть отремтит, так звон звенит, хоры далы, полны хвалы. Звон прозвенит, песня звучит, спяває люд, отбывся суд. Народился сьогодні, свет озвався, народился сьогодні, свет озвався. Дух сюда лей, вестку несет, у кожний дом радости звон. Спокой звенить, песня звучить, спяває люд, отбывся суд. Спасся Христос, радость принес, малым, старым, смелым, слабым. Дин-дон, спяває звон, разом із ним спяваємо ми. Как кожний чув радостный гук, что по кресе наполнил свет. Пусть отремтит, так звон звенит, хоры далы, полны хвалы. Звон прозвенит, песня звучит, спяває люд, отбывся суд. Народился сьогодні, свет озвався, народился сьогодні, свет озвався. Ну сюда лей, вестку несет, у кожний дом радости звон. Звон звенить, песня звучить, спяває люд, отбывся суд. Спасся Христос, радость принес, малым, старым, смелым, слабым. Дин-дон, спяває звон, разом із ним спяваємо ми. Как кожний чув радостный гук, что по кресе наполнил свет. Пусть отремтит, так звон звенит, хоры далы, полны хвалы. Звон прозвенит, песня звучит, спяває люд, отбывся суд. Народился сьогодні, свет озвався, народился сьогодні, свет озвався. Пусть сюда лей, вестку несе, у кожний дом радости звон. Звон то звенить, песня звучить, спяває люд, отбывся суд. Спасся Христос, радость принес, малым, старым, смелым, слабым. Дин-дон, спяває звон, разом із ним спяваємо ми. Как кожний чув радостный гук, что по кресе наполнил свет. Пусть отремтит, так звон звенит, хоры далы, полны хвалы. Звон прозвенит, песня звучить, спяває люд, отбывся суд. Народился сьогодні, свет озвався, народился сьогодні, свет озвався. Пусть сюда лей, вестку несе, у кожний дом радости звон. Спасся Дин-дон, отбывся суд. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана наша Єсуса Христа і любов Бога Отця, і єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. І з Духом Твоим. Христос народився, славим Його. Дорогі брати і сестри, сьогодні приходимо сюди, щоб знову зустрітися в нашій великій сім'ї парафії Святого Казиміра і зустріти Христа, який приходить з вишиняв на наші низини, щоб низини зробити вишинями. І сьогодні дякуємо Христу за те, що Він не забився про нас, за те, що Він ущаж вірить у нас.
І таму просім таксама сёння за ўсе нашыя сем'і асабліва, за ўсіх тых, каго мы любім, каму мы абяцалі вернасць. І просім таксама за нашу любую Беларусь, каб яна сапраўды была месцам супакою, каб яна была сапраўды месцам справядлівасці, у якой сапраўды прыемна, добра і радасна жыць. І сёння у гэтую ноч мы заклікаем Хрыста менавіта асаблівым чынам, напэўна, нашу Беларусь, каб мы былі здаровыя, каб мы былі свабодныя, каб мы сапраўды былі людзьмі Хрыстовымі. Асаблівая інтэнцыя сённяшняй святой імшы за памерлую Ірыну. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, А на землі супокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, Деня великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моление наше, який святиш праворучайця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим ухвалим Бога Отця. Аминь. Молимся. Найласкавейшы Ойча, дзякуючы Тваёй дабрыні, мы штогод з радасцю чакаем свята нашага збаўлення.
Дай нам щирим серцем прийнять Твоего Сына, як нашего Откупителя, каб мы без страху глядели на Яго, коли Он прийде судить живых и померлых, які с Тобою живей володарить у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Аминь. Читання книги пророка Ісаї. Народ, який хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю заззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешацца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага, ты зламаў, як у дзень Мад'яма. Бо ўсякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нам нарадзілася, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах ягоных. І дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца. Над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае у правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божие. Оповядайте між племёнами про славу Яго, а між усіми народами про цуди Ягония. Народился сёння Збавца Jesús Христос. Нехай радуются небесы и веселится земля.
Няхай шуміць мора і ўсё, што яго напаўняе. Няхай усцешыцца поле і ўсё, што на ім. Няхай усклікаюць тады ўсе дрэвы лясныя. Народзіўся сёння Збаўца Езус Христос. Перад абліччам Пана, які прыходзіць судзіць зямлю. Ён будзе судзіць свет справядліва, а народы паводле сваёй правды. Народзіўся сёння Збаўца Езус Христос. Читання послання святого апостола Павла до Тита. Умилованные, з'явілася ласка Божия, збавчая для усіх людей, якая вучить нас, каб мы, одрогшися от безбожности и пожадливости свету, жили у теперешнім житті розважливо, справедливо и побожно, чекаючи щасливой надеи и объявления хвалы великого Бога, і збавцы нашага Езуса Христа, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слово Божие. Обвящаю вам великую радость. Народзіўся сёння Збаўца, якім ёсць Христос Пан. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тобі, Пане. Сталася ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарета,
у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем, бо ён быў з дому і рода Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Хрыстус Пан. І вось вам знак: знойдзеце немаўля спавітае і пакладзенае ў яслях». І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі спакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Дарагія, сёння у гэтым слове, которое мы зараз пачулі, появляецца пытанне, што ж такое асаблівае здарылася ў гэтую святую ноч, што ўжо столькі стагоддзяў, столькі народаў з такой радасцю, з такой цеплынёй святкуюць гэтае свята, Божае нараджэнне. І практычна няма, напэўна, на свеце з хрысціянскіх, даўных хрысціянскіх народаў такога народа, які б не меў сваіх вельмі своеасаблівых традыцый у святкаванні гэтага свята. І сёння вось усе гэтыя разам факты, калі сабраць разам, то бачым, што яно сапраўды мае пад сабой вось гэтую аснову, абгрунтаванне. Чаму гэтае свята такое важнае? Важнае таму, што споўнілася старадаўняе прароцтва, якога чакалі многа-многа пакаленняў людзей. І споўнілася вось гэтае прароцтва, якое мы з вамі зараз чыталі на самым пачатку з кнігі прарока Ісаі, што сярод рознай цемры, з якой сустрэўся ў тыя часы народ Ізраіля, калі прарок Ісая прадвяшчаў гэтае прароцтва, гэта было звязана з акупацыяй Асірыі, з акупацыяй у будучым, ужо хуткім будучым, таксама вавілонскай. Многа было рознай цемры, няправеднасці, як унутры народа гэтага, народа Ізраіля, так і звонку сярод іхніх ворагаў, которые ім пагражалі. І гэта быў страшны час на самой справе для народа Ізраіля. Ім было вельмі-вельмі страшна ў той час. Таму што яны баяліся і знешніх ворагаў, і баяліся таксама адзін другога, таму што вельмі многа няправеднасці развялося нават і ўнутры гэтага народа. І гэта было вельмі цяжка. Яны жылі як быццам бы ў цемры, дзе ніколі не ведаеш у цемры, з якога боку прыйдзе для цябе, на цябе нейкая атака. І вось прарок Ісая ў гэты час, калі яны баяцца, калі знаходзяцца ў гэтай цемры, ён абвяшчае ім пра святло. Кажа такія словы: «Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае». Толькі што тут трэба ўзяць пад увагу адну тонкасць, што Ісая вось гэтыя словы гаворыць такім чынам, як быццам бы ён заплюшчвае вочы і нешта бачыць, глядзіць і пераказвае тое, што бачыць. Ён бачыць свой народ, як быццам бы ўжо сам апынуўшыся ў будучыні, і апісвае, як гэтая будучыня будзе адбывацца. І кажа: «Народ, які хадзіў у цемры, убачыць святло вялікае». І там шмат яшчэ многа такіх прароцтваў гучыць. Напрыклад, абвяшчае, што будзе радасць вялізная. Кажа, што і гэта будзе не проста такая радасць, што вось, усміхнуцца і забыцца. Што гэта будзе радасць такая, якую многія спазналі на сабе, тады, калі, напрыклад, у цябе ўсё у тваім полі урадзіла. І збожжа, і пшаніца любая, і вінаград, усё у цябе
самы багаты шчодры год. Вы, хто мае дачыненне з нейкім, напрыклад, здачай ці яшчэ з чым, самі ведаеце, колькі радасці з таго, што удачны год. Асабліва, калі ад гэтага залежыць таксама і дабрабыт у будучыні. Або, кажа, это будзе такая радасць, як тады, калі, напрыклад, паляўнічыя ці воіны дзеляць здабычу. Што тады, калі дзеляць трафеі, што вось колькі ўсяго. І вось з такой радасцю параўноўвае Ісая тую, которую ён прадвяшчае, што яна будзе. І это для людзей, которые радасці не маюць на дадзены момант, якія адчуваюць вельмі востры дэфіцыт гэтай радасці. І далей кажа так, што кій, розга, бот ваюючага жаўнера, вось усе гэтыя сімвалы прыгнёту, уніжэння, агрэсіі, вось усё гэта, тое, што яны вельмі моцна спазналі на сабе у той час, калі Ісая прапаведаваў, што вось усё гэта бот жаўнера ваюючага, розга, кій, который ламае твой хрыбет, усё гэта будзе сабрана і кінута ў агонь, у пажар не згасны. І гэта Ісая бачыць і прадвяшчае, што вось мой народ, такая ў цябе будзе будучыня. І далей кажа так, што споўніцца вось усе гэтыя, і далей кажа, што калі слухаем гэтае прароцтва, то на пачатку можа стварацца ўражанне, дык як жа ж вось такія цудоўныя рэчы, такая радасць, такая перамога, такая вось упэўненасць, святло і цемра, як жа вось усе гэтыя дары адбудуцца, як гэта станецца так, якім чынам? І, напэўна, многія падумалі б, зараз Бог моцнай рукою зробіць такую якуюсьці вайсковую аперацыю, дзе ўсіх ворагаў пераможа, дзе ўсё багацце, которое было страчана імі, верне і так далей, што зажывём як трэба, з такой вялізнай, з трыумфам і так далей. А пророк Ісая нечакана кажа так. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго. І дадуць яму імя цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь супакою. І ён умацуе дом Давіда, трон Давіда, умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці, адгэтуль і навекі. Здавалася, што гэта ўсё будзе з вялікай якойсьці сілай, а Ісая гаворыць, проста дзіця народзіцца. Проста, дзіця непростое. І гэта будзе такі валадар, которага імя будзе вось цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны айцец, князь супакою, князь міру. Не сілай, не агрэсіяй, а добрым словам, прабачэннем будзе перамагаць, салідарнасцю. І ўсім тым, што многія гавораць, што гэта ніякая не сіла. Такім будзе гэты Месія. І такой будзе ягоная перамога. І гэта, мае дарагія, было з радасцю, напэўна, слухалі народ Ізраіля вось гэтае прароцтва Ісаі. Што так, нам патрэбна радасць, нам патрэбна святло ў гэтай цемры. Так, сапраўды трэба, каб кій, который нас б'е, каб быў выкінуты ў агонь. Нам праўда гэта трэба, але ці атрымаецца проста нарадзіўшы дзіця? І вось сёння, калі мы назіраем, можа інакш, калі мы удзельнічаем вось у гэтай таямніцы нараджэння Езуса Хрыста, вось гэтае прароцтва Ісаі якраз исполнілася, што прыйшоў гэты цудоўны дарадчык, што прыйшоў гэты Бог моцны, который прыходзіць, каб даць святло, каб даць радасць, которая ні з чым іншым не параўнаецца, і каб знішчыць усякае насілле, усякае зло, ненавісць у свеце і агрэсію. І ён ужо дзейнічае. Мы сёння на самой справе святкуем, дарагія браты і сёстры, толькі пачатак, толькі старт вось гэтай місіі. І гэты дарадчык цудоўны ўжо дзейнічае. Ён ужо ёсць сярод нас. І, мае дарагія, я думаю, што на пачатку, як мы слухаем гэтае прароцтва Ісаі, якое ж яно актуальнае сёння таксама, вы ж заўважылі,
што сёння таксама многа цемры ўсякай. І нам, праўда, таксама, як і тым ізраілітам, патрэбна многа радасці, таму што радасці не хапае сёння. І таксама сапраўды і бот жаўнера, которага мы баімся, многія з нас, і палкі, которой мы баімся. Вось з гэтага ўсяго Бог павінен нас збавіць. І як Ён гэта зробіць? Нам здаецца, што ёсць канкрэтны спосаб, як Ён павінен гэта зрабіць. Павінен, можа, прыслаць якогасьці геніяльнага палкаводца, геніяльнага палітыка, который павядзе нас наперад і ўсё атрымаецца. Але Бог мае зусім іншыя часамі планы, чым мы разлічваем. І на шчасце, вось тыя планы, которые Бог мае і которые адрозніваюцца ад нашых планаў, вось ягоныя планы нашмат лепшыя. І паглядзіце, мае дарагія, што сёння таксама і ў псальме мы чуем гэтыя вось словы. Ён будзе судзіць свет справядліва, а народы паводле сваёй праўды. І як мы судзім свет, якія мы часам выказваем прыгаворы да тых, хто выклікае ў нашым сэрцы страх, выклікае цемру, неўпэўненасць. Гэта справядліва толькі ў той меры, што гэта абуджае ў нас нясцепны боль часамі. І таму, калі мы нават крычым з гэтага болю, калі мы нават праклінаем часамі тых, хто сапраўды з'яўляецца, прыходзіць да нас з палкай у руцэ, і калі мы крычым і праклінаем тых, хто павінен нас лячыць, а не лечыць, павінен справядліва судзіць, а судзіць несправядліва, то, канешне, калі мы крычым, праклінаем, часамі нават, многія гавораць, нават не вытрымлівая нішто, пачынаем нават мацюгацца на гэтую ўсю сітуацыю. Бог гэта разумее. Бог выдатна разумее, што нашае сэрца слабое, баязлівае, і яно часамі так рэагуе. Але адначасова мы не павінны ніколі забывацца і не закрываць свае дзверы перад Божым планам. Каб Бог прыйшоў і нам сам, як цудоўны дарадчык, дарадзіў, а як зрабіць яшчэ лепш, што мы павінны рабіць. І гэтую раду мы чуем з Евангелля. Мы чуем таксама са Святога Пісання, якое няспынна нас вучыць любові, прабачэнню, салідарнасці. Вось усё тое, што Христос прынёс у гэты свет, як Месія. І нават хто б вам што не казаў, але вось менавіта гэты спосаб дзеяння Христовы, ён нашмат большы, чым любая агрэсія. І сёння, паглядзіце, мае дарагія, радасна тое, што нават не гледзячы на ўсе цяжкасці, мы, дзякуючы таму, што Христос прыйшоў, пасяліўся сярод нас, што Ён прыходзіць у нашу рэчаіснасць, у нашае жыццё. І тыя, хто пастаянна ходзіць у касцёл, добра ведаюць гэта, наколькі Слова Божае можа быць моцным, наколькі яно сапраўды дае святло ў жыцці. Што ў самай непрагляднай цемры, калі пачуеш рэальна Слова Божае, пачынаеш усё бачыць зусім па-іншаму. Нашмат спакайней, нашмат больш упэўнена. І гэта дзякуючы таму, што Христос прыходзіць да сённяшняга дня, пастаянна, ніколі не пакідае нас. Прыходзіць тады, калі мы цэлебруем святую імшу Эўхарыстыю, калі Ён у постаці хлеба сыходзіць сюды і становіцца пасярод нас. Тады, калі Ён з гэтага месца гаворыць сваё слово ў нашае сэрцы. І гэта, паглядзіце, мае дарагія, што мы сёння, канешне, спяваем, што хвала на вышынях Богу, так як і анёлы спявалі. Мы за імі сёння паўтараем у адзін голас: хвала на вышынях Богу. Але ж Бог не толькі на вышынях. Калі Христос прыйшоў, нарадзіўся як наш брат сярод нас, калі нарадзіўся як адзін з нас, з жанчыны, то ён ужо не проста дзесьці там на вышынях, далёка. Ён вельмі-вельмі блізка тут. І гэта не значыць, што Бог там проста паглядае з вышыняў і проста назірае за намі. Не, ён удзельнічае. Ён прыйшоў у самую гушчу падзеяў. Вось у твае цяжкасці, твае радасці, твае паражэнні і перамогі, усё тое, з чым ты змагаешся, і ўсё тое, што забірае ад цябе сон ноччу.
Вось усюды ў гэтых месцах ёсць Христос. Ты можаш яго не заўважаць, канешне. Можаш гаварыць, што я і без цябе, Хрысты, як-небудзь спраўлюся. Ну, дзякуй, канешне, за дапамогу, але я буду як-небудзь пробаваць сам. І гэта твоё права, ты можаш адмовіцца ад ягонай дапамогі. Гэта ён не змусіць і нікога на сілу ашчасліўліваць не стане. Але ён прыйшоў, каб быць разам з намі. І таму мы можам верыць Богу. І мы верым Богу, што ён сапраўды з'яўляецца спрадвечным айцом, который ніколі не забываецца, который застаецца верны нават тады, калі ўсе іншыя здраджваюць. Застаецца верным нават тады, калі ўжо не чакаеш якоїсьці надзейнасці ці вернасці ад нават блізкіх, ці ад палітыкаў, ці ад тваіх супрацоўнікаў. Вось ён верны заўсёды, не гледзячы ні на што. Яму можна верыць, і мы верым яму. Але сёння ў гэтую ноч Бог паказвае яшчэ адну вельмі важную таямніцу. Што паколькі Бог адважыўся аддаць у рукі чалавека самае каштоўнае, свайго адзінароднага сына. Гэта быў вельмі рызыкоўны крок, безумоўна. Але паколькі Бог адважыўся паслаць свайго сына ў свет, это азначае, што па-ранейшаму верыць яшчэ ў людзей. І это азначае, што нават калі нам здаецца, што часта вось у якіхсьці дзіўных акалічнасцях, што усе вакол дрэнныя і дзе добрых людзей зусім не засталося, неправда, Бог з вышыні вось якраз добра бачыць, што ў гэтых людзей яшчэ можна верыць. І ён верыць у нас, калі даручае нам у рукі свайго сына. І паглядзіце, мае дарагія, калі анёлы сёння спяваюць, а на зямлі супакой людзям добрай волі, это значыць, што яны на гэтай зямлі яшчэ бачаць такіх людзей, людзей добрай волі. Такіх людзей, якія свой дом зрабілі домам хлеба. Чаму я гавару пра дом хлеба? Таму што менавіта такім чынам перакладаецца слова Бэтлеем. Дом хлеба – гэта месца, дзе ты можаш атрымаць хлеб. Это месца, дзе цябе накормяць, і месца, дзе цёпла, дзе дзеляцца, это такі дом, дзе дзеляцца сабою, з другім чалавекам. І сярод нас многа, вельмі многа такіх людзей, которых сэрцы якраз з'яўляюцца Бэтлеемам. Это сэрцы такіх людзей, якія дзеляцца з другімі людзьмі, якім не шкода часамі свайго часу, здароўя, грошай, усмешкі, прысутнасці, салідарнасці, самае, напэўна, актуальнае і важнае слово ў 20-м годзе. І такіх людзей, салідарных, людзей добрай волі на зямлі вельмі шмат. А ўжо ў Беларусі увогуле павышаная канцэнтрацыя такіх людзей. І гэта Бэтлеем, гэта вось многа такіх Бэтлеемаў. Сёння ў касцёле такіх Бэтлеемаў многа сабралася, которые гатовыя любіць другога чалавека, дзяліцца сабой з другім. І нават не толькі з блізкім, з тваім дзіцём, з тваім братам, жонкай, мужам, але нават часта з вельмі, здавалася б, чужымі людзьмі. Што і для чужых людзей дом твайго сэрца – гэта дом хлеба, Бэтлеем. І паколькі яшчэ такіх людзей ёсць, і паколькі ты такі чалавек, это пра цябе сёння анёлы спяваюць. На зямлі супакой людзям добрай волі. Значыць, Бог прыйдзе абавязкова. І ты сапраўды адчуеш, што Бог ж не выпадкова выбраў менавіта Бэтлеем. І Бог прыходзіць у тое сэрца, дзе дзеляцца, дзе ёсць любоў. І, канешне, многія фактары могуць нас пераконваць, што мы часта не дарастаем да нейкіх стандартаў, недастаткова, можа, дабра робім у свеце, што мы грашым, мы ведаем, што мы і грэшнікі адначасова. Але ніколі нельга забывацца і таксама тое, што ты часта не хочаш, а робіш з любові. Нават часта табе не хочацца нешта, нейкі высілак рабіць, а ты гэта робіш, таму што ведаеш, што дзеля тых, каго ты любіш, гэта трэба зрабіць. Тады, калі ты кожную раніцу устаеш нявыспаны, ідзеш, напрыклад, на працу, таму што трэба дзяцей карміць і апранаць. Гэта твая любоў.
И вот твое сердце, которое есть Бетлеемом, которое делится, которое устае, робить часами героичные выщілки на той масштаб, до которого ты здольны. Это вось сведчыць про тое, что ты таксама здольны, ты таксама чалавек добрай волі. І вось такое сэрца Бог прыходзіць. І таму, мои дарагія, гэта добрая навіна для нас. Сёння анёлы абвяшчаюць кожнаму з нас, кожнаму звычайнаму чалавеку, кожнаму беларусу, который памагае другому беларусу, который усміхаецца да чужых, здавалася б, людзей, што вось так, вось у гэты народ можна прыходзіць. І Бог праўда верыць у нас. І паколькі Бог верыць у нас, Він нам шмат чаго дае, і дзякуючы гэтаму у нас шмат што атрымліваецца. Таму што калі Бог не даў свае ласкі, то нічога не мянялася б. А паколькі бачым, што мяняецца, значыць Бог праўда верыць у нас. І праўда дае нам вельмі многае. У псальме гаворыцца, што калі б дом не пабудаваў Бог, то дарэмна працавалі б будаўнікі. І сёння, мои дарагія, вось гэты факт, што Христос прыходзіць у нашыя сем'і, у нашу Беларусь, Ён напаўняе неверагоднай надзеяй. І гэта менавіта таму, што Бог нас пераконвае няспынна, пасылаючы свайго Сына, даручаючы самае каштоўнае, што мы можам гэта зрабіць, што мы можам быць людзьмі хрыстовымі, добрымі, салідарнымі. І гэта азначае таксама, што мы сапраўды і нашу Беларусь у стане зрабіць менавіта таксама адным вялікім Бетлеемам, домам хлеба. І няхай гэтая ноч нас сёння з аднаго боку сагрэе сваёй цеплынёй, тым такім утульнасцю гэтых ясляў, хоць здавалася б, яны такія простыя і нават трохі калючыя, але нейкая такая цеплыня з іх вее. Сёння мы з маім братам, калі ўжо там глядзелі на яслі, стаялі яшчэ днём, то Паша кажа, от здаецца, холод на дварэ, а падыдзеш да яслю, неяк так цяплей становіцца. І гэта праўда, так яно ёсць, што нам трэба сагрэцца каля гэтых ясляў, каб разносіць потым гэтае цяпло і даваць іншым. І у нас сапраўды ўсё атрымаецца, дзякуючы таму, што мы верым Богу, дзякуючы таму, што Ён дае нам магчымасці, і мы можам. А калі мы верым, калі мы можам, то таксама абавязкова ж, канешне, і пераможам. Амен. Веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлю, Яго бачнага і нябачнага, адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, Ён для нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зійшоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, на трэці дзень уваскрос, паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале, судзіць жывых і памерлых, Яго владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам
належить поклонение и хвала, які промовляв праз пророков. Веру у один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будучым свете. Аминь. Да Бога, які ў гэтую ноч аказаў сваю вялікую любоў да ўсіх людзей, з даверам узнясём нашыя малітвы. Молимся за святы касцёл, каб ён неаспынна заклікаў людзей да веры і выканання Божай волі. Цябе просім. Молимся за святога Айца і ўсіх біскупаў свету, каб яны жылі ў узаемнай еднасці і Христовай любові. Цябе просім. Молимся за народы, якія перажываюць унутраныя канфлікты, каб з Божай дапамогаю яны дачакаліся справядлівага спакою. Цябе просім. Молимся за маці, якія чакаюць з'яўлення на свет дзіцяці, каб яны атрымалі ад сваіх родных належную апеку і падтрымку. Цябе просім. Молимся о Божьем благословении, дарах Духа Святого, потребных ласках для Анастасии у день нараджения. Тебе просим. Молимся об ласце здоровья для Ларисы и Сергея. Тебе просим. Молимся за померлую Ирину. Тебе просим. Молимся за нас, собраных на гэтай святой імшы, каб у гэты святочны час паглыбілася наша лучнасць з Богом і іншымі ближнімі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, учини, каб праз прыйсці на зямлю целаўлёнага слова заяснела ў нашых сэрцах святло Тваёй праўды. Праз Христа, Пана нашага.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего. Нехай будет Тебе, Пане, приемной наша ахвяра, якую складаем Тебе у гэтую святую ночь Христового нарадження. Каб праз таямнічае перамяненне дароў мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, у якім наша чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пан з вами. И с Духом У гору серці. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлёнага слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постаці, былі ім узнесеныя да любові неабачных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, бо ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё,
якое за вас буде видано. Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твою присягу в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, у якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Нехай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі. Са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам, біскупам Юрыем, біскупам Александрам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твоёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, с Христом і у Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Сын Божий стал человеком, как мы могли стать детьми Божьими. Тому полной удячности осмеливаемся оказать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое,
Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захованы ад усялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прыйсця Збаўцы нашего Иисуса Христа. От Твоего царства и власть, и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру своего костела, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные». Супокой Пана, няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Слово сталося телом, и бачили мы славу Ягоную.
Помолимся. Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святковать нараджение нашего Откупителя и годным життем заслужить лучность з им у небе, який живей володарить навеки вечные. Включили мне микрофон там на хоре, но ничего. Я до вас отсюда скажу. Слухайте, хочу сказать великий дякую усім вам за то, что вы... Дякую. Ну так. Маем микрофоны, хочу сказать, так, новые. Хочу похвалиться, что врешті-решт, не глядячи ні на які перешкоди, доїхав до нас подарунок молоді, яка молоді і дорослих, яка обіжмавалася у гэтым годзе. І вось маем яшчэ 2 новыя мікрафоны ў нашай парафіі, якія будуць нам служыць. Таксама ўжо дзякуй за гэта, але в першую чаргу хочу падзякаваць усім вам за тое, што гэтае свята атрымалася. І тут у гэтым годзе неяк, ну, хоць звычайна так можа і не робім, але нават некаторым паімённа хочу падзякаваць. В першую чаргу падзякую в этот раз маім братам. Ведаеце, што сталося так, што захварэў гэтым коронавірусам другі раз. І якраз такі перажыў вось гэты час каранціну, час такой ізаляцыі у адванце. І гэта быў такі асабісты адвант, асабіста для мяне. Браты шмат напрацаваліся, асабліва брат Андрей Квяцінскі. Добра ведаеце і бачылі яго, як ён апошнія 2 тыдні тут бегаў адзін і змагаўся з усім, што толькі ў нас было ў касцёле. Гэта былі і пахаванні, і хворыя, і споведзі, і святыя імшы. І трэба было казаць да вас прыгожыя казанні. Дзякуй, Андрей, за ўсё тое, што ты тут змагаўся, перажыў гэты адвент. Дзякуем таксама сёстрам, якія шмат працавалі сапраўды гэты час. Сястра Ігнацыя тут у закрысты. І ўвогуле прыгожвала гэтую урачыстасць. Бачым, як таксама кіравала пэўнымі рэчамі тут гэтымі усімі тымі групамі парафіяльнымі, якія збіраліся, каб ёй дапамагчы. Сястра Фаустына, якая вось з моладзю, з дзецьмі скіравалі да нас гэтую прыгожую сцэнку, таксама віншаванні, якія яны да нас запісалі. Дзякуй вам, сёстры, за гэта. Хачу падзякаваць асабіста моладзі таксама за тое, што сабраліся тут, шмат працавалі. Бачым, што не толькі ўпрыгожвалі, таксама удзельнічалі ў гэтай сцэнцы. Таксама бачым, што яны яшчэ ў хоры спявалі. Асабліва хачу падзякаваць Амаліі Каральковай. Гэта праца, можна сказаць, некалькіх тыдняў. Тое, што бачыце тут гэтыя дэкарацыі, гэты малюнак, які мы маем тут у нас у касцёле, гэта шмат працы. Дзякуй таксама. Слухайце, у нас такія авацыі тут на кожнай, бо у мяне тут вялікі спісак. Але, можа, сапраўды вы на гэта заслужылі, таму я, можа, толькі так уже збольшага хачу падзякаваць таксама хору, які рыхтаваў гэтыя прыгожыя спевы, як уваходзілі сёння ў святыню. Праўда, то я думаю, шмат хто з нас быў у захапленні ад гэтага прыгожага спеву. І ўвогуле гэты спеў, які літургія. Дзякуй, Ірына, дзякуй усім вам. Рыхтаваліся па вечарах, нават начамі таксама бачыў гэта. Дзякуй вам. Спадарня Ванда Васильевна і Ірына Пясецкая, вам таксама дзякуй за такую
службу варту, може, якою ми не заўсёды так уже неяк прызвычаіліся і заўважаем, але, ведаеце, нам шмат часамі патрэбна такіх дробных рэчаў. Нешта пайсці просто набыць у краме. А ў гэты час асабліва аплатак, так? Ну і ведаеце, што, напрыклад, гэтыя дні, таксама сёння і шмат дзён з падраду гэтыя жанчыны папросту, дэжурылі ў касцёле, бо шмат все роўна людзі прыходзілі, зачынены, не зачынены касцёл, але трэба было набыць альбо аплатак, альбо штосьці іншае. Дзякуй таксама вам за ваше такое дэжурства, за вашу службу. Добра, я ўжо буду так вельмі хуценька цяпер паказаць гэта, бо бачу, што мы разыходзімся яшчэ больш і больш, радасць наша поўная. Хачу падзякаваць таксама спадарыні Аліне Жук, Валянціне Варанюк, спадарыні Елізавеце Чырвонцавай, прабачце, вось брат Андрэй падказвае, Павлу Квяцінскому, Юры Паследу, за тым усім, хто прычыніўся. Шмат таксама было такой начной працы, скажу, што ўжо было каля 12 часоў, а людзі сядзелі і працавалі над гэтымі яслямі прыгожымі, якія вы бачыце тут вось пры ўваходзе ў касцёл, там стаяць яны. Папросту дзякую вам за гэтую працу па начах, за ахвярнасць, за вашу паслугу. Усім тым, хто на працягу гэтага адванту, гэтага часу, калі перажывалі яго трошку так складана і цяжка, я ўвогуле падумаў, што вось гэта будуць рараты. Для мяне так і сталася, што яны былі трошку іншымі, так? Я не змог удзельнічаць амаль што 2 тыдні быў на ізаляцыі, але былі людзі, якія прыходзілі на рараты, якія таксама спявалі гэтыя рараты самі, як умелі, як маглі. Дзякую усім вам. Таксама хачу падзякаваць яшчэ ўсім тым, хто адклікнуўся на гэтую нашу просьбу дапамагчы і прыбраць і прыгатаваць касцёл. Ведаеце, я быў трошку так нават здзіўлены і захоплены пад такім вялікім уражаннем, бо пасля імшы ў мяне заставалася яшчэ некалькі людзей да споведзі. І як я вось вылез з канфесіянала, я толькі чуў такі грохат, крык, і што нешта робіцца ў касцёле. Я сам спавядаў людзей у гэты момант, выходжу, а тут ужо сцягі вісяць, вежа пастаўленая, ёлкі ўжо цянуцца, і штосьці хтосьці робіць па розных кутах касцёла. І гэта, ведаеце, гэта вельмі такое прыгожае сведчанне, якое вы даеце, калі можна хадзіць у касцёл, а можна касцёл лічыць сваім домам і мець за гэта адказнасць. Дзякуй яшчэ раз усім вам за тое, што вы ёсць, і за тое, што даеце вось такое пачуццё, сапраўды, як брат Андрэй сказаў сёння на пачатку, вялікай сям'і. Як вось увайшлі сёння ў касцёл і першы раз так пабачыў колькаснае. Мы зараз вельмі рэдка так збіраемся, калі нас так шмат, і ўсе ў масках, і не бачна твараў, але было бачна, што вочы вашы усміхаюцца. Дзякую усім вам. Яшчэ раз віншую вас са святам Божага нараджэння. Христос, Ён нарадзіўся, і у нашых сэрцах хай дае нам свой супакой. Хай гэтая вось упэўненасць у тым, што Бог з намі, дае нам сілы перажыць розныя цяжкасці, розныя няшчасці, пандэміі, палітычныя крызісы. Гэтай сілы і упэўненасці ў тым, што Христос нараджаецца ў нашым сэрцы, жадаю сабе і вам. Віншую вас усіх. Примите Божие благословение. Пан з вами. И с Духом Твоим. Схилите головы на благословение.
Бог бясконца добры праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Няхай надгодніць ад вас цемру грахоў і асветіць вашыя сэрцы святлом ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благословленне усемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Христа. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будзь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амин.